Дасылаю вам свае шчырыя вітанні. Хто робіць гісторыю, мяркую, кожны з нас. А калі абагульніць памкненне і намаганне, то з асобных рысак, адценняў, эмоцый, успамінаў атрымаецца цэласная карціна. Так што не марнуем час, у нас чакае фальклорная экспедыцыя з парадкавым нумарам 468. Рушым наперад у мінулае з захаду краіны. Маршрут от центра краіны до заходніх межаў. Праехалі 234 кіламетры і прыпыняемся ў мястэчку Астрына Шчучынскага раёна. Тут будем выпякаць хлеб, слухаць песні і, натуральна, знаёміцца з мінуўшчынай паселішча. Але найперш традыцыйна завітаем у студыю гуказапісу. Там гатовыя даць старт творчаму працэсу кампазітар Сергей Сухамлін і юная спявачка Настасья Смірнова. Настя, Сяржук, вітаю вас. Вітаю, Оксана, вітаю ўсіх, хто чакаў или чакаўся праграму «Наперад у мінулае». Уявіце сабе, што вы зусім не знаёмы з чалавекам, але вам трэба з ім працаваць, як наладзіць сувязь. Як зрабіць працу плённай? Цікава, мне таксама. Што адбудзецца на самой справе? Зараз даведаемся. Традыцыйна не толькі ўсё. Паслухаем, але і ўбачым на свае очі ўсё-ўсё. Настя, добрый день. Мы с тобой совершенно не знакомы, и это подогревает мой интерес. Почему ты выбрала именно эту песню? Чем она тебя зацепила? Эта песня мне понравилась тем, что она необычная, она очень образная. В ней много фольклорных моментов, и я очень рада, что мы выбрали именно эту песню. Она мне очень нравится. Настасья Смірнова, студэнтка Мінскага дзяржаўнага каледжа мастацтваў, здымалася ў кіно, займалася ў мадэльным агенцтве. 2 гады з'яўлялася салісткай Нацыянальнага цэнтра музычнага мастацтва імя Мулявіна. Ні аднаго разу перамагала на міжнародных конкурсах і фестывалях. Ой, чия то маці, па ўсіх вулачках ходзіць, па ўсіх у суседачак просіць, ой, суседачкі мае, прыходзіце да мяне, да майго дзіцяці, каравай расчыняці. Проходьте, мои каравайнички. День добрый у хату. Ти дозволишь маці каравай расчиняти? Як Бог дозволяє, так і я дозволяю. За другим разом питаюся, ти дозволите дар Божий зачинати? Нехай Бог благословляє, нехай Бог благословляє, нехай Бог благословляє. Прими, господиня, дары до караваю, как молодые жили, як у раю. А ви, жанчинки, рихтуйте прилади, каб были мы нашему караваю рады. А вы, девчатки, стелите кожух сярод хаты, каб молодые были богаты. На кожух ставьте дежечку, каб была счастлива наша девочка. Каравайнички, ручки мыли, дай на вишеньку воду лили, каб вишенька
мястэчку Астрына Шчучынскага раёна, і я кіруюся адшукваць цікавыя звесткі з яго мінулага. Пра паходжанне назвы існуе некалькі версій. Паводле адной з іх у аснове прозвішчы Астрейка, Астрэнь, Востры. А вось згодна са слоўнікам геаграфічным каралеўства польскага назвалі Астрына з-за ракі Астрожы ці Астрейкі, цяпер Астрынка, на якой месціцца паселішча. Маецца прыгожае меркаванне, быццам назва пайшла ад латышскага слова «аўстрыня», што азначае ранішняя зорка, Венера. А археолог Сядоў атаясамліваў Астрына са старажытным горадам Астрэя. У 1386 годзе мястэчка пазначана на мапах нямецкіх рыцараў-шпіёнаў як уладанне вялікага князя літоўскага, намеснікам якога быў літоўскі баярын Мінігайла. За третьим разом, за Божьим приказом, пытаюся, ці дозволиться дар Божий зачинати. Як Бог дозволяє, так і ми дозволяємо. Ой, але ж перш чим тесто місити, треба нам печ розпалити. А може нам у сусіда дров украсти, каби у його дочок було сімейне щастя? А у нашего весельного батьки что? Болять ноги и колени? Что, у его нема дров, ни полена? А у нашого сусіда аж 4 дочки, кумонька. Няхай яны пойдуть замуж хутенько. Тільки бярыце явор і каліну, каб дзеці ў пары былі. Караваю мой, караваю, я ж цябе замяшаю. А ў саду месяц свеціць, сам Бог каравай месіць, а прачыстая свеціць, анёлы воду носяць, Христос поливае, хустай накрывае. С печи будем вынимать, Тады будем прибирать. приберешься каравайчику, добрым людям по крайчику. Вось глядзіце, каравайнічкі, каравай трэба мясіць правай рукой у адзін бок па ходу сонца, далонямі, а не кулакамі, каб малады на маладую не скакаў з тумакамі. Ой, ніхто не угадае, што у нашым караваі цэбар вады крынічнай, пуд мукі пшанічнай, з 9 кароў масла, ды яец 150. Робім крок з мінулага ў сапраўднасць з Астрына Шчучынскага раёна ў Мінск. Крыху пра традыцыю выпякання вясельнага каравая. Раней пеклі яго асобна ў хаце жаніха і нявесты, прычым уначы. Гэта мусіла падмануць злых духаў. Праўда, у больш познія часы выпякалі каравай увечары зборнай суботы ці зранку ў нядзелю, але ўсё адно ў цёмную пару. У нашай жа студыі гуказапісу пануе святло і лунае добры дух. Нанова адраджаецца народная песня, дзякуючы кампазітару Сергею Сухамліну і юнай спявачцы Настасі Смірновай. Шерывуті плавали, плавали с малыми запутятами. Так, но в целом мне понятна концепция, в которой ты хочешь работать над этой песней, и я с этой концепцией согласен. Да, я хотел сразу тебе задать вопрос о твоей издательской деятельности, ведь ты не только музыкант, я знаю, что ты еще пишешь песни, и кроме того, у тебя в издательской деятельности есть какие-то подвижки. Да, я сама пишу песни, также у меня есть сборники, 2 сборника издала. Я бы хотела презентовать их в Белтелерадиокомпании. Вот. Также я пишу песни в джазовой манере и в эстрадной. У меня пока что не очень много песен, но я над этим работаю. А мы с тобой двигаемся дальше. Скажи, пожалуйста, а в проигрыше ты запела импровизации, наверное, мы так и сделаем по всей песне. Может быть, еще какие-то идеи у тебя есть? Я предлагаю сделать модуляцию. Хорошо, двигаемся дальше.
Дайся меду каплю, нясись каравай не потраплю. Зараз, моє каравайнички, я вас почастую. Смачного мядочку, цілий збан налью я. Лью мядок у тесто, а не сыплю соли, как наши молодые были богаты и веселы. А я кидаю у каравай гроши, как наши молодые были богаты и хороши. А ну, господар, запаливай печь, бо уже нашей працы конец. Тесто подыходить оставляем. А хвала тебе, Божа, что мы дело зробили, каравай замясили, от всего сердца учинили, рученьками ты белыми, перстянями золотыми. Дай Боже нашему караваю, удержи спор, а в печи подыход. Дай Бог, каб як гэта дзяжа стаіць на месцы, мае доченькі хутка сталі ўсе нявесты. Ой, стою я близко к караваю. Ой, прошу я своему дитяти доли. Коли будет добрая, то дай Боже, а коли будь лихая, то ах... Ой, каравайнички, давайте трошки повеселимся. Как все видели, что мы добрую невесту замуж отдаем. Давайте поспеваем. Звенят, звенят звончики близенько, сядай, сядай, девонька, низенько. А кто ж тебе косоньку расчеша, а кто ж тебе серденько потеша. Ой, досыпается вишневый сад, час тебе Олесенька на посад. Ой, досыпается вишневый сад, час тебе Олесенька на посад. Мы працягваем паглыбляцца ў багатую мінуўшчыну мястэчка Астрына, што ў Шчучынскім раёне. Дарэчы, упершыню згадваецца ў кнізе запісаў літоўскай метрыкі пад 1450 годам. Захаваліся цікавыя звесткі, што ў 1520 годзе кароль Жыгімонт I стары, вінаваты Хаткевішу 500 грошаў, аддаў яму двор свой Астрыну. Знакавай датай стаўся 1641, калі мястэчка атрымала ад Уладзіслава IV магдыбургскае права і герб. Напрыканцы 19 стагоддзя ў Астрыне здарыўся вялікі пажар. Згарэлі жылыя дамы, крамы, іншыя будынкі, у тым ліку сінагога. Яўрэйская абшчына звярнулася ў віленскую губернскую управу з просьбай аб дазволе на будаўніцтва каменных сінагог і лазні. Сёння тут захавалася жылая забудова, сінагога і малітвенны дом. Каравай носили, дай же Божа просили, дай же Божа молодым, дай же счастья обоим, дай же Божа молодым, дай же счастья обоим. Ти дозволиш, маці, каравай качаці? Як Бог дозволяє, так і я дозволяю. Караваю мой раю, каля тебе хороша играю. Караваю мой раю, каля тебе хороша спяваю. Караваю мой раю, каля тебе хороша гуляю. Лопату велику шукайте, каравай у печь сажайте. Каб наш каравай великий рос, нашего свата за бороду потрос. Саступ Боже з неба, як нам цяпер трэба, памагаў замясіць, памажыш і ўсадзіць.
невялічкі прыпынак, на пэўны час пакінем каравайніцаў у Астрыне. Варта зазначыць, ёсць абавязковая умова ў працэсе расчынення цеста. Каля дзяжы завіхалася толькі старэйшая каравайніца, астатнія былі, так бы мовіць, на падхваце. Прасейвалі і падносілі муку, ваду, соль, малако і іншыя неабходныя кампаненты. Прыблізна гэткая ж справа адбываецца зараз у студыі гуказапісу. Праўда, там усе на галоўных ролях. Зазірнем да Сергея Сухамліна і Насці Смірновай. Усім дзевачкам нізка кланяўся. Усім дзеўкам нізка кланяўся, а лесачку сабе ўзяў, сабе ўзяў. Так, ну что ж, мы с тобой записали почти все. У нас остался один маленький кусочек, а у меня остается к тебе целая куча вопросов. Ну, давай постараемся разъяснить кое-что. Может быть, у тебя есть какие-то награды на конкурсах, еще где-то? Из конкурсов я занимала первые призовые места в композиторских конкурсах, также и в вокальных конкурсах. Понятно. Со скольки лет занимаешься творчеством? Вообще вокалом я занимаюсь с 4,5 лет. Я тогда начала заниматься музыкой, а с 2016, с 11 лет, я начала заниматься уже и композицией. Ну а мы с тобой двигаемся на завершение этой песни и допеваем ее, заканчиваем. А вы, дзяўчынкі, цяпер рыхтуйце зеляніну для ўпрыгожвання караваю. Так, ён спячэцца хутка, бо ў нашай пячы залатыя плечы, а срэбраныя крылы. Ой, удайся, каравай, удайся! А чаму ж яму не удацца? А багатая расчыняла, а прыгожая качала. У радасці на карысць бавім час у Астрыне. Дарэчы, менавіта ў цяперашнім Шчучынскім раёне нарадзілася беларуская паэтка, грамадскі дзеяч, актрыса і педагог Элаіза Пашкевіч, цётка. У цэнтры мястэчка размешчана школа, якая носіць яе імя. Тут маецца адзіны музей паэтэсы. Для будынка ў 1954 годзе ўсталяваны помнік аўтарства скульптара Андрэя Заспіцкага. Яшчэ адной славутасцю Астрына з'яўляецца Спаса-Праабражэнская царква з бутавага камяня і цэглы, пабудаваная ў 19 стагоддзі. Медведь бородатый, господар богатый, боится приступить, каравай вы купите, боится рубля дать, каравай забрать. Ой, ну годзе жартовать, треба караваю прыгажу складать. Убирайся, каравай. Шишечки перавязваем чырвонай нітачкай. А калі будуць каравай дзяліць, трэба яе не зачапіць. А ты яе зберажы, калі трэба, павяжы. А навошта? А калі будзеш працаваць, яна будзе ад стомы зберагаць. А калі дзіцятка народзіш, ад злых вачэй абароніш. Ой, на новым дварэ, над часовым
столе дорогих товар стоит. Ой, живет же той товар, то Олесин каравай. Удался, удался, у червоной кветки убрался, то у руту, то у кветки, каб любились детки. Ну вот, караваю пригожаны. Давай, господарик, не жмися, 100-рублёвым кладися. Ну, дык, вось гэта другая справа. Высоко, Соника, высоко, занесем каравай далеко, дай поставим на жите, дай же Боже пожити, дай поставим на все, дай же Боже, что и все. Ну что ж, Настя, спасибо большое, было очень интересно с тобой работать. Я открыл для себя нового артиста, нового коллегу. Спасибо большое вам, что позвали на программу. Мне очень понравилась песня. Она получилась очень яркой, динамичной, и, надеюсь, она понравится слушателям. Мы тоже на это надеемся. Спасибо тебе большое, до новых встреч. Застаецца ў мінулым працэс пераўвасаблення народнай песні і нашая вандроўка ў Астрына Шчучынскага района. Цяпер давайте слухаць а па возеру ў выкананні Настасі Смірновай і прызначаць спатканне праз тыдзень. Паедзем у Мажэйкава Лідскага района на вяселле. І, натуральна, ўсе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Плавали, плавали за малыми запутятами. Шерыбути плавали, шерыбути. Ой, шерыбути. А по берегу Василек, Василек, Василечек молодюсенький. Откуда взялся Василек, Василек, откуда взялся? О, Василечек, усень девочка, низко кланялся, усім девкам низко кланялся, а лисочку собі взял, собі взял. Шерывути плавали, плавали за малыми запутятами. Шерыбути плавали, шерыбути, шерыбути, ой, шерыбути. Працуем. Ну, сядай уже хутчэй, не рыпі. Да, да, хорошо. А у нашего суседа аж 4. Паспяваем. Все, нарыпеўся.
Подожди. Опять сначала. Да, да, да.